З пачатку зімы 2020-2021 гадоў у шэрагу беларускіх гарадоў да журналістаў незалежных медыа прыходзілі супрацоўнікі міліцыі. Вынікам такіх візітаў станавілася выняццё тэхнікі і абсталявання, як, напрыклад, у галоўнага рэдактара газеты «Ганцавіцкі час», што на Берасцейшчыне, а таксама у гродзенскіх «Гродна Лайф» і «Нью Гродна Бай». 5 лютага 2021 года у кватэры журналістаў, якія супрацоўнічаюць з тэлеканалам «Белсат» у Магілёве, адбыўся ператрус. Міліцыянты забралі ўсю неабходную для журналісцкай працы тэхніку, тым самым паралізаваўшы прафесійную дзейнасць карэспандэнткі Аліны Скарбуновай і відэааператара Александра Сідарэўскага. Пры гэтым забраная тэхніка каштуе нашмат больш, чым штраф, якім могуць пакараць журналістаў па артыкуле 22.9 КАП за нібыта незаконны выраб прадукцыі СМІ. Аб тым, што адбылося, мы пагутарылі з пазбаўленымі абсталявання журналістамі. Ну все пачалося з таго, што вось мы выйшлі з пад'езда, што ў меня за спиной з Александром Сідарэўскім падышлі да нашай машыны. Тут яна стаяла, і я пачала сядаць і чую, што нехта кажа на вуліцы Александру «Ленінскі раус». Я думаю, што за жарты такія, які Ленінскі раус. Карацей, выходжу, тут стаят уже два міліцыянты і просяць праехаць разам з імі в Ленінскі раус. Ну, а мы ехалі на суд да Жабаравай, мы ехалі працаваць, то бок яны не далі нам патрапіць на гэты суд. Мы пакінулі камеру, которая у нас была в машыне, і тэлефон мой таксама я пакінула в машыне, асабістыя рэчы. І на службовым аўтамабілі паехалі ў Ленінскі раус. Нам не сказалі, што мы затрыманы, але мы не змаглі адмовіцца. Мы былі вымушаны туды паехаць. У Ленінскім раусе мы чакалі 2 гадзіны. Да, нас папярэдзілі, што ў адносінах да нас распачаты адміністрацыйны працэс. Але не папярэдзілі, па якім артыкуле. Вот тут яны гэтага не сказалі. Толькі там уже у Ленінскім раусе высветлілася, што нібыта па 22.9. Нас з Александром Сідарэўскім развялі па розных кабінетах. І, значыць, пасля меня запросілі ў кабінет да Карніенка. Нас тут забіраў Васіль Карніенка і Александр Тамашоў, супрацоўнікі Ленінскага раус. І там мне сказалі, вот, значыць, санкцыя на агляд вашай машыны. Типа, ну я пробеглася вачамі, там написано, што ў межах справы 22.9 за здымкі у суде Ленінскага района суда Сергея Бузука яны шукаюць доказы і хочуць знайсці іх у маей машыне. Ну, мне нічога не заставалася, як яе падпісаць. Вось, значит, на гэту санкцыю. Пасля яны мне показалі другую паперку, санкцыю на агляд маёй кватэры. Значит, я таксама падпісала, таму што іншых варыянтаў я, в прынцыпе, не бачыла, што мне заставалася рабіць. Вось, і пасля гэтага яны забралі мае ключы на машыну, на кватэру. У мяне таксама былі ключы Сідарэўскага, яны ўсё гэта забралі, і мы паехалі сюды. Тут мы доўга шукалі панятых, гэтымі панятымі ўжо сталі потом выпадковыя людзі. І, значыць, я запатрабавала адваката. Як толькі мы выйшлі з Ленінскага рауса, адразу запатрабавала адваката. Мне не прадоставілі ніякага дзяжурнага адваката. Вот, дарэчы, выйшаў панятой, который тут со мной был. Я яго папрасіла пазваніць з ягонага тэлефона адваката, але ён гэтага не зрабіў. Пабаяўся гэтых міліцыянтаў. Ты што, я не ведаю. Вось, міліцыянты самі адмовіліся званіць адвакату. Мне не было заяўлена ніякіх маіх правоў. Не знаёмлена, я нават бумажку не падсунула гэтую падпісаць. Ніякіх правоў просто мне не зачыталі, не сказалі. Вось. Тут таксама не далі тэлефон, каб я выклікала адваката. Адразу з машыны, значыць, забралі тэлефон, забралі з машыны відэокамеру. Все, пасля гэтага яны яшчэ тут шукалі нейкую апозіцыйную сімволіку, але яе не змаглі знайсці тут. Ну і пасля гэтага мы пайшлі ўжо з іншымі панятымі ў кватэру. Вось. У кватэры агляд праходзіў вельмі хутка, таму што ўся тэхніка ў нас ляжала на вельмі бачных месцах, ну, на стале, зразумела, дзе яшчэ. Яны ўбачылі, што ў них можна забраць, значыць, ужо 2 камеры, 1 сістэмны блок, 1 фотоапарат, 2 ноутбукі, 1 нетбук, 3 штатыва, навошта яны забралі, іх не ведаю. Значыць, 2 тэлефона маіх забралі, ну і флеш-карты. Яны былі такія радасныя, што яны столькі ўсяго змаглі ў мяне забраць. Ўжо астатняе, как бы там, ну, кухня, все, пабеглі адсюда. Меня забралі назад у Ленінскі раус толькі для таго, каб уручыць там позов на 19 лютага. Да, у раусе. На мяне ніякіх пратаколаў апытання не складалася, нічога не складалася. Мне нават не далі падпісаць вось гэты тип копію,
не выдали того, что у меня изъяли. Я лічу, што гэта просто быў такі нейкі захоп маёй тэхнікі. Гэты міліцыянты, менавіта магілёўскія міліцыянты, вырашылі такім чынам мяне запужаць, мяне спыніць. Ім вельмі не падабалася моя журналісцкая дзейнасць, то, што я хожу на суды. Канкрэтна ім не падабалася, што я хожу на суд да Сергея Кармызова і што асвятляю гэты працэс, пішу пра яго. І вот гэта такая помста. Меня абмежавалі ў маіх правах, то бок у меня не было ніякіх правоў, хаця яны мне гарантаваны законам беларускімі канстытуцыі. Вот, яны просто забралі все, што ім было трэба, так нахабна. Ну, зразумела, што наша праца зараз цалкам паралізаваная. У меня няма нічога, у меня ні тэлефонаў няма, ні кампутараў няма. Хаця ўсё гэта было яшчэ ў кватэры учора. Яны гэта все забралі абсалютна беспадстаўна. Яны там збіраюцца шукаць доказы парушэння па 22.9. То бок яны там збіраюцца шукаць доказы таго, што менавіта гэта я там здымала ў судзе нейкі вырак. Ну і па гэтым яны будуць заводзіць справу па артыкуле 22.9. Ну, раней яны заводзілі справу, ім гэта ўсё не патрабавалася. Раней гэтыя справы заводзіліся ў вялікай колькасці, ім гэта все не патрабавалася. Ім не трэба было шукаць ніякія доказы, ўсё праходзіла без доказаў. Ці яны выступалі ў якасці сведкаў самі міліцыянты. Вот, гэта просто вот такая жаданне іх мэта нашкодзіць, да, зрабіць нешта такое дрэннае, просто как отпомстить, только дзеля гэтага, и все. Меня выпустили с Ленинского РОВД. Я тоже просидел там очень долгое время без предъявления каких-либо мне административных дел, которые якобы были начаты против меня. На мою просьбу позвать адвоката мне тоже было отказано, и после этого меня отпустили, и я уже, конечно же, приехал к дому, где проходил обыск. Внутрь я заходить не стал, потому что там уже находились люди понятые, находилась Алина и милиционеры, и они проводили обыск. Вот, я попытался позвонить могилевским адвокатам, которые мне сказали, что мы не поедем, чтобы не создавать конфликтной ситуации. Вот так у нас работают еще адвокаты в Могилеве. Фамилию можно назвать? Фамилия, давайте я не буду называть. Все считают его хорошим адвокатом, мы нет. Главной их целью было это провести обыск и забрать всю нашу технику. Понятно, что даже по то видео, которое мы удалось записать первые секунды обыска, видно, что они заходят первые, а потом за ними заходит только Алина, и они там главное. Это они проводят как обыск, но не осмотр. Уже здесь, даже в этих вещах они чувствуют себя вольно и нарушают законодательство Республики Беларусь. Вот, даже на этом они уже просто должны мне завтра привезти технику назад и извиниться. Будете обращаться куда-то с жалобами? Конечно.